Рэжым бярэ курс на абвастрэнне стасункаў з Кіевам. Генеральнае консульства Рэспублікі Беларусь у Ростове-на-Доне мае займацца справамі акупаваных Расіяй тэрыторыяў Украіны. Пачатак працы пляцоўкі анансаваны на 1 ліпеня. Вітаю у аб'ектыве, Сергей Подсасонны. А што прынесла пятніца? Закрыць пераход у Тэрасполі, як Варшава адкажа на забойства польскага жаўнера на мяжы з Беларуссю. Мигранты откроют огонь по нашим солдатам. Просто надо тоже открыть огонь и убить всех, которые это будут делать. Падзел беларусаў, тых, хто з'ехаў, і тых, хто застаўся. Лінія непаразумення ў сацыялагічным даследаванні. Беларус звонку, ён шукае свой пункт гледжання сярод розных пунктаў гледжання і выбірае свой. Беларус на тэрыторыі краіны, ён прадзіраецца праз такія розныя праяўленні самацэнзуры. Памяць пра мінулае і дапамога сённяшняму. Высокія сустрэчы ў Францыі ў камеры нашых рэпарцёраў. Злучаныя Штаты, НАТО і кааліцыя з больш як 50 краінаў цвёрда стаяць на баку Украіны. Мы не сыдзем. Гібель польскага жаўнера на мяжы з Беларуссю, параненыя, ды нават стрэлы і амаль 400 спробаў нелегальна перайсці мяжу за 2 дні. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда на панядзелак склікаў Раду нацыянальнай бяспекі. Гучаць галасы за закрыццё памежнага пераходу ў Тэрасполі, а ў паветры небяспека пачатку маштабнага канфлікту на беларуска-польскай мяжы. Бо ані просьбы, ані грозьбы на рэжым у Менску не дзейнічаюць, і ён працягвае заліваць нелегаламі мяжу еўразвязу. Ірына Дарафейчук. Польшча зменіць законы, каб лепш абараніць жаўнераў, што ахоўваюць усходнія межы. Канкрэтныя прапановы з'явяцца ўжо ў панядзелак, заявіў прэм'ер краіны Дональд Туск. Ідзецца пра тое, каб палажэнні закону адназначна падтрымлівалі польскага жаўнера. Калі ён дзеля ўласнай абароны ці дзеля абароны польскай тэрыторыі ці дзеля абароны мяжы Польшчы выкарыстоўвае зброю, ён мусіць мець пачуццё прававой бяспекі. Дзеянні польскага ўраду – рэакцыя на смерць польскага жаўнера, параненага напрыканцы траўня на мяжы пад Белавежаю. Тады паўсотні іншаземцаў штурмавалі памежную агароджу з беларускага боку. Адзін з нападнікаў ударыў прывязаным да галіны дрэва нажом жаўнера, калі той спрабаваў перакрыць пралом у агароджы. Учора 21-гадовы Матэуш Сітек памёр у шпіталі. Міністэрства замежных справаў Польшчы ўручыла ноту часоваму паверанаму ў справах Беларусі Аляксею Панкратенку. Польшча рашуча патрабуе спыніць правакацыі на польска-беларускай мяжы і арганізаваць міграцыйны рух. У сувязі з тым, што злачынства адбылося на польскім баку мяжы, а таксама ў сувязі з расследаваннем, якое вядзе пракуратура, Міністэрства замежных справаў таксама патрабуе высвятлення асобы і выдачы падазраванага ў забойстве польскага грамадзяніна. У сярэдзіне траўня польскі ўрад заявіў, што накіруе на ўмацаванне мяжы амаль 2,5 мільярды еўраў. Пасля кансультацыяў з мясцовымі ўладамі плануецца таксама вяртанне 200-метровай буфернай зоны ўздоўж мяжы. Гэтую забарону на перабыванне ў 3 дзясятках памежных населеных пунктаў без адмысловага дазволу польскія ўлады ўвялі ў 2021 пасля пачатку міграцыйнага крызісу і адмянілі ў 2022 пасля пабудовы агароджы. Мы мусім абараняць свае межы. Значыць, на жаль, мы мусім ажыццяўляць большы палітычны прэсінг на Беларусь, каб яна разам з Расіяй спыніла дыверсійную дзейнасць на мяжы. Я лічу, што мае быць большым падтрыманне для польскага вайскоўца з боку дзяржавы. Польскія ўлады павінны на форумах еўразвязу рабіць захады, каб сам еўразвяз пераняў пытанні, звязаныя з аховай мяжы. Бо гэта мяжа еўразвязу, а не толькі Польшчы. У апошнія тыдні спробы нелегальнага пераходу ў Польшчу з беларускага боку пачасціліся. Агулам жа з пачатку года зафіксавалі ўжо больш за 17 000 такіх выпадкаў. Паводле Паўла Латушкі, узмацніць ціск на мяжу беларускаму памежнаму камітэту загадаў Лукашенка.
И он хочет тут створить ситуацию, что тут белорусы являются погрозой для поляков. Но я хочу отдать належное польским политикам и польским сродкам массовой информации. Я, наколькі это магчыма, по ночах гляжу ТФН, ТФН-24, Польсат, і яны стараюцца гэта не выкарыстоўваць менавіта так, што беларусы нам ствараюць пагрозу. Афіцыйны беларускі бок датычнасць да арганізацыі міграцыйнага крызісу адмаўляе і ў сваю чаргу абвінавачвае суседзяў у жорсткім абыходжанні з мігрантамі. Між іншага, рэгулярна публікуючы падобныя відэа. Польские войска нас взяли и очень сильно избили. Ноту польскіх уладаў прэс-служба Міністэрства замежных справаў Беларусі назвала залішняй палітызацыяй канкрэтнага пытання і заявіла пра гатовасць да аднаўлення супрацы ў праваахоўнай сферы. Правесці аднабаковае або двухбаковае расследаванне гатовы і памежны камітэт Беларусі у выпадку, цытата, атрымання канкрэтных звестак пра абставіны трагедыі. Ці можа быць, што рэжым спалохаўся наступстваў? Возможно, поскольку, да, если было бы принято решение о полном перекрытии границы, но это принесло бы ущерб экономике Белоруссии. Но вопрос, разве это в наших интересах, чтобы этот ущерб сделать, либо нет? Поскольку если мы это сделаем, то Беларусь будет еще более зависеть от России. Тым часам тэлеграм-канал «Матолька памагі» паведаміў, што ў Менску ўпершыню з 2021 года прызямліўся самалёт сірыйскай авіякампаніі «Чем Wings Airlines». Менавіта яна і прывозіла мігрантаў з арабскіх краінаў у Беларусь. Ірына Дарафейчук, Белсат. Змяняем тэму няволя, катаванні, нязломнасць. 4-я гадавіна з дня арышту Паўла Северынца, палітыка, пісьменніка, сузаснавальніка партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя». Яго асудзілі на 7 гадоў пазбаўлення волі нібыта за рыхтаванне да ўдзелу ў масавых закалотах. Паўла Северынца трымаюць у турме нумар 1 у горадні. Праваабаронцы характарызуюць рэжым ягонага ўтрымання як катаванне. Ён быў адзін з першых, каго рэжым лічыў небяспечным як арганізатара масавых мерапрыемстваў. І такі жахлівы тэрмін, который атрымаў Павел, конечно, быў нечаканасцю. Ніхто не думаў пра тое, што пасля затрымання будуць навешаны такія тэрміны 7 год. Яго дзеянні яны, безумоўна, раздражнялі вельмі моцна і персанальна яшчэ беларускага дыктатара. Таму яны будуць трымаць Паўла, як і іншых лідараў дэмакратычных сілаў у закладніках да самага апошняга. Мы робім усё магчымае, каб ён выйшаў хутчэй. У тым ліку арганізуем кампаніі міжнароднай салідарнасці. Адныя з'ехалі, другія засталіся, усе мы беларусы, але ёсць але. Розніца паміж аднымі і другімі расце. Пра моцнае неразуменне сітуацыі ў Беларусі сведчаць сацыялагічныя даследаванні, вынікі якіх прэзентавала беларуская аналітычная майстэрня. Маўляў, беларусы ўнутры краіны і ў эміграцыі жывуць кожны ў сваіх коканах. Беларус звонку, ён шукае свой пункт гледжання сярод розных пунктаў гледжання і выбірае свой. Беларус на тэрыторыі краіны, ён прадзіраецца праз такія розныя праяўленні самацэнзуры. Тут праходзіць праз лес нейкі, і тут праходзіць праз лес, але гэта лес рознай пароды. Людзі, якія застаюцца ў Беларусі, закрываюцца ад інфармацыі з наступных прычынаў, каб атрымаць пачуццё бяспекі, каб захаваць псіхіку, каб дасягнуць пэўных мэтаў. Беларусы замежжа таксама ў інфармацыйным кокане, бо яны адарваныя ад рэальнасці. Яны атрымліваюць інфармацыю з загалоўкаў навінаў, якія ў сваю чаргу часта гучаць вельмі страшна. Затрымалі, асудзілі, закатавалі. Па-рознаму беларусы глядзяць не толькі на сітуацыю ўнутры краіны, але і на тэму вайны ва ўкраіне. Беларусы замежжа кажуць не вайне, а беларусы ўнутры краіны вайны няма. Аўтары даследавання падкрэсліваюць, што намагаюцца адлюстраваць нерэальную сітуацыю ў Беларусі, а толькі погляды на гэтую сітуацыю самых беларусаў.
І пра гульню лічбамі. З аднаго боку Беларусь паказвае самыя высокія тэмпы росту рэальных заробкаў сярод краінаў Еўразійскага эканамічнага саюзу. З другога, па выніках першага кварталу сёлета мы займаем 4-е месца ў рэйтынгу заробкаў. Звесткі апублікавала Еўразійская эканамічная камісія. Сёлета ў студзені-сакавіку рэйтынг заробкаў краінаў Еўразійскага эканамічнага саюзу ў доларавым эквіваленце выглядаў наступным чынам. На першым месцы Расія з сярэднямесячным заробкам памерам $888, на другім Казахстан і амаль $850, на трэцім Арменія з заробкам $702. Беларусь займае 4-е месца з сярэднім заробкам амаль $650. Пасля нас Кыргызстан і $380 сярэднямесячнага заробку. Словы і зброя. Лідары ЗША і Францыі станоўча падтрымалі Украіну. Сотні мільёнаў долараў ад Вашынгтону – выразны сігнал Маскве. Святкаванне 80-годдзя высадкі саюзных войскаў у Нармандыі сталі нагодай для высокіх сустрэчаў і канкрэтных крокаў. Владимир Зеленскі правёў перамовы з Джо Байденам, а таксама сустрэўся з Эммануэлем Макронам. Вочы свету скіраваныя на Парыж, а на месцы працуе наш калега Алесь Папко. Вітаю, Алесь, і якія галоўныя высновы з французскіх сустрэчаў? Вітаю, Сергей, вітаю, шаноўныя гледачы. Вось літаральна ў гэтыя хвіліны ў Елісейскім палацы, гэта рэзідэнцыя прэзідэнта Францыі, ён знаходзіцца за 1,5 кіламетра ад месца, дзе мы цяпер знаходзімся, павінна распачацца прэс-канферэнцыя з удзелам Владимира Зеленскага і Эммануэля Макрона. Лідары Украіны і Францыі павінны падаць дэталі новага пакета ўзбраення, які Францыя перадала Украіне. А президент Макрон, як і наша здымачная група, толькі што вярнуўся з святкавання ў 80-й гадавіны высадкі саюзных войскаў у Нармандыі. 5 гадзінаў таму тут у Парыжы пра новы пакет вайсковай дапамогі ўкраіне аб'явіў прэзідэнт Злучаных Штатаў. Джо Байден сказаў, што перадасць Кіеву зброі на $225 мільёнаў. У гэты пакет увойдуць, паводле Associated Press, ракеты для сістэмаў «Хаймарс», гаубіцы, артылерыйскія снарады і мінамёты. Ну і давайте паслухаем, як гэта пракаментаваў сам прэзідэнт Злучаных Штатаў. Вы не сдаліся, вы не саступілі, вы працягваеце змагацца так, што гэта проста выдатна. І я вас не пакіну. Я прашу прабачэння за тыя тыдні, калі мы не ведалі, што будзе з фінансаваннем. Нам было цяжка дамагчыся прыняцця законапраекту аб гэтых грошах праз некаторых нашых вельмі кансерватыўных кангрэсменаў, якія паводзіліся па-фарысейску. Але ўрэшце мы дамагліся гэтага. І я ўжо абвясціў пра 6 пакетаў значнага фінансавання. Сёння я таксама падпісваю дадатковы пакет на $225 мільёнаў, каб дапамагчы вам аднавіць электрычныя сеткі. Ну, а раніцай Владимир Зеленскі выступіў у будынку, які вы можете бачыць за маю спіну. Гэта Нацыянальная асамблея, парламент Францыі. Там прэзідэнт Украіны заклікаў французскіх парламентарыяў абараніць Украіну, каб абараніць усю Еўропу. Слова Владимиру Зеленскаму. Ця битва, що триває саме зараз проти російських окупантів. Гэтая бітва, якая ідзе цяпер супраць расійскіх акупантаў, ідзе на зямлі нашых Харкаўшчыны і Данеччыны, на мяжы з Расіяй і на подступах да Херсону, у падполлі ў Бярдзянску, Мелітополі і Крыме, у небе Украіны, у нашым Чорным моры. Гэтая бітва за Украіну цяпер мае такое ж экзістэнцыйнае значэнне для Еўропы, як і бітвы, у якіх перамаглі папярэднія пакаленні еўрапейцаў. Гэтая бітва ёсць паваротным момантам, калі мы ўсе разам можам напісаць зараз гісторыю, як трэба нам, ці можам зрабіцца ахвярамі гісторыі, як трэба яму, нашаму ворагу. Я падкрэслю, агульнаму ворагу.
навучыць брыгаду украінскіх жаўнераў, гэта 4500 асобаў, а самае галоўнае перадаць Украіне самалёты Міраж 2005 мадэлі. Гэта ўсё паабяцаў учора ў Нармандыі прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон. Францыя гатова не толькі перадаць Украіне знішчальнікі, дарэчы, шматмэтавыя знішчальнікі, якія могуць быць носьбітамі крылатых ракетаў «Скальп». Дык вось, не толькі знішчальнікі перададуць Украіне, але Францыя гатова падрыхтаваць пілотаў у самыя кароткія тэрміны. Мы прапаноўваем прэзідэнту Зеленскаму падрыхтаваць пілотаў гэтым летам. Звычайна гэта займае 5-6 месяцаў, каб у канцы года у яго былі пілоты і самалёты. Пастаўкі снарадаў Владимир Зеленскі абмяркоўваў не толькі з Джо Байденам, але і з французскімі палітыкамі. Сёння раніцай разам з міністрам абароны Францыі Себастьяном Лекорню ён наведаў завод па вытворчасці зброі ў Версалі. Група КМДС будзе выпускаць гэтыя снарады не толькі для Украіны, не толькі для Францыі, але і ва Украіне. А таксама, як мы ўжо казалі, сёння прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон з раніцы не прысутнічаў на гэтым наведванні завода па вытворчасці зброі, таму што ён удзельнічаў у святкаванні 80-й гадавіны высадкі саюзных войскаў у Нармандыі. І ў гарадку Байо ён прачытаў натхняльную прамову. Чаму менавіта ў Байо? Таму што там 80 гадоў таму генерал де Голь упершыню аб'явіў, што адзіным законным французскім урадам з'яўляецца яго ўрад свабоднай Францыі. Ну і давайте паслухаем, як прэзідэнт натхняў сваіх суграмадзянаў. Голас генерала де Голля тут, у Байо, у чэрвені 1944 года сімвалізуе сабой адраджэнне. Францыя вярнулася, яна тут, вярнулася падмацаваная ўсёй нашай гісторыі ад часоў Вільгельма Заваёўніка да бітваў нашых продкаў за агульначалавечыя каштоўнасці. Вайсковую дапамогу Францыі Украіне прэзідэнт Эммануэль Макрон зможа абмеркаваць са сваім украінскім калегам яшчэ не адзін раз на працягу бліжэйшых тыдняў. Праз некалькі дзён у Італіі пачынаецца саміт Вялікай сямёркі. Праз тыдзень у Швейцарыі распачнецца саміт, прысвечаны дасягненню міра ва Ўкраіне. Дарэчы, на ім будзе і наша здымачная група. Ну і нарэшце, вайсковая дапамога Украіне, то бок пастаўкі зброі Украіне, будуць адной з галоўных тэмаў юбілейнага саміту НАТО, які ў ліпені пройдзе. Наш корэспандэнт Алесь Папко з Парыжа. Застаемся ў замежжы чарговыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Пытаннем часу. Еўразвяз разглядае магчымасць аддзяліць гэтыя абмежаванні ад новага 14-га пакету санкцыяў супраць Крамля. Камянём спатыкання сталіся пастаўкі люксавых аўтаў у Расею праз Беларусь. Выданне палітыкаў са спасылкаю на еўрапейскіх дыпламатаў паведаміла, што супраць перакрыцця гэтага каналу выступаюць Нямецчына і Францыя. Маўляў, еўразвязу трэба больш увагі надаваць таварам, якія можна выкарыстаць у вайсковых мэтаў. Пра іншыя падзеі свету ў нашым аглядзе. Францыя перадасць знішчальнікі ва Ўкраіну. Прэзідэнт Эммануэль Макрон заявіў, што гэта дакладна будуць баявыя самалёты «Міраж 2005», аднак іх колькасці не ўдакладніў. «Міраж 2005» – гэта шматцэлевы аднаматорны рэактыўны знішчальнік, выраблены французскай кампаніяй Dassault Aviation. Самалёт здольны запускаць дальнабойныя крылатыя ракеты «Скальп» ці «Storm Shadow» ды кіраваныя авіабомбы ААСМ. Макрон зноў паўтарыў дазвол Кіеву наносіць удары па расійскіх вайсковых цэлях, а таксама паабяцаў падрыхтаваць у Францыі яшчэ 4500 украінскіх жаўнераў ды пацвердзіў гатовасць адправіць ва Ўкраіну французскіх вайсковых інструктараў.
Расія скіравала групу вайсковых караблёў на Кубу. У яе складзе ракетны фрэгат «Адмірал Гаршкоў», танкер «Акадэмік Пашын» і ратавальны буксір «Мікалай Чыкер». У карыбскі рэгіён адправіўся і расійскі атамны падводны човен. Судны маюць прыбыць у порт Гаваны 12 чэрвеня для ўдзелу ў вайскова-марскіх вучэннях. У міністэрстве замежных справаў Кубы заявілі, што гэты візіт адпавядае, цытата, гістарычным сяброўскім стасункам з Расіяй. Таксама ў дыпведамстве адзначылі, што ніводзін з караблёў не нясе ядравай зброі, таму іх знаходжанне не будзе несці пагрозы для карыбскага рэгіёну. ЗША таксама не бачаць у гэтым пагрозы. Аднак вайскова-марскія сілы краіны будуць сачыць за хадою вучэнняў. За 50 дзён да Алімпіяды 2024 на Эйфелевай вежы ў Парыжы усталявалі алімпійскія кольцы. Кожная з іх вырабленая з пераапрацаванай сталі і мае дыяметр 9 метраў. Агульная вага канструкцыі 30 тонаў. Медыа адзначылі, што алімпійскія кольцы ў Парыжы большыя за тыя, што усталявалі на Тауэрскім мосце ў Лондоне перад Алімпіядою 2012 года. Гэта было магчыма ў тым ліку дзякуючы шырыні жалезнага сімвалу Парыжу. Кольцы, аздоблены 100 тысячамі святлодыёдаў, будуць свяціцца дзень і ноч, але па-рознаму ў залежнасці ад часу. Удзень алімпійскімі колерамі, а ўначы белым. Летнія алімпійскія гульні пройдуць сёлета ў Францыі з 26 ліпеня да 11 жніўня. Адразу некалькі істотных падзеяў, звязаных з асваеннем космасу. Пілатаваны карабель «Старлайнер», які запусціла амерыканская карпорацыя «Боінг» 5 чэрвеня, паспяхова састыкаваўся з міжнародную касмічную станцыяй. Манеўр адбыўся са спазненнем на 80 хвілінаў праз тэхнічныя праблемы. «Старлайнер» даставіў на МКС астранаўтаў Бутча Уілмара і Суніту Уільямс, якія прабудуць там каля тыдня. У нас адзначаюць, што запуск карабля зроблены для яго сертыфікацыі, каб у будучыні ён мог здзейсняць рэгулярныя і бяспечныя палёты да станцыі і назад на зямлю. Гіганцкі касмічны карабель «Старшып» кампаніі SpaceX амерыканскага бізнесоўца Ілана Маска здзейсніў ужо 4-ты выпрабавальны палёт. Пасля прыкладна гадзіны на арбіце ён увайшоў у атмасферу зямлі і ўпершыню паспяхова прывадніўся ў Індыйскім акіяне. Эксперты адзначаюць, што калі SpaceX паспяхова рэалізуе праграму «Старшып», то гэта будзе сапраўдная рэвалюцыя ў касмічнай галіне. Гэта дазволіць выкарыстоўваць ракету як самалёт, якому трэба толькі замена паліва, і значна знізіць кошт касмічных палётаў. А Кітай можа зрабіцца першую краінай у свеце, якая атрымала пробы з абодвух бакоў месяцу. Зонд Чан-Э-6 перадаў пробы, сабраныя ў нябачным паўшар'і спадарожніку нашай планеты, на адмысловую капсулу, якая даставіць іх на зямлю для даследавання. Ірына Юрыва, Белсат. А напрыканцы ў мяне пытанне, што агульнага паміж Аляксандрам Саладухам і футболам. Адзін запрашае, другія гуляюць на менскім стадыёне «Дынама», а там таварыскі двубой паміж камандамі Беларусі ды Расіі. Апошні раз супернікі гулялі між собку 9 гадоў таму. Тады расійская зборная пад кіраўніцтвам Фабіо Капелло перамагла беларусаў пад кіраваннем Александра Хаскевіча 4-2. Прапаганда гэтай сустрэчы надала асаблівую ўвагу. Навошта? У нашым матэрыяле. Нацыянальная футбольная зборная Беларусі амаль праз 3 гады зноў гуляе на тэрыторыі сваёй краіны. Пасля пачатку вайны ва ўкраіне Расію цалкам ізалявалі ад міжнародных спаборніцтваў. Беларусі больш пашанцавала. Яе пакінулі на міжнароднай арэне, але афіцыйныя хатнія двубоі зборныя клубы вымушаныя праводзіць на нейтральным полі. Чаму такая ўвага надаецца гэтаму звычайнаму таварыскаму двубою? Россия наш друг. Вот. А давайте мы покажем красивый праздник футбола. Может быть, они хотят показать всему миру, как Беларусь и Россия проводят вот при каком количестве людей. Праўладныя медыі моцна піараць гэты двубой. Расійскую каманду ў аэрапорце нават сустракалі адпаведна славянскай традыцыі хлебам соллю. Таварыская гульня Расіі і Беларусі – гэта галоўны матч года. У нас да яго такое стаўленне. Галоўны трэнер нашай зборнай Карлас Алёс прыцягнуў у каманду зоркавага Александра Глеба. Маўляў, зможа падзяліцца досведам, і гэта будзе карысна маладым гульцам. Во-первых, принудили Карлоса Алоса взять в штаб Сашу Глеба. Второе, это достаточно неплохой пиар-ход с точки зрения, что такого уровня футболист будет работать в штабе
потому что все-таки его знает весь мир. Не скупіліся на хвалебныя оды ў сваіх выказваннях да матчу і былыя трэнеры зборнай Беларусі Эдуард Малафеев і Анатоль Байдачны. Трэба боскі футбол зрабіць. А боскі футбол – гэта сумленны і чысты футбол. Шчыльна можна гуляць, а жорстка нельга. Тады і трыбуны будуць захапляцца. Як выдатна. Матч неўзабаве для зборнай Беларусі свята. Будуць гуляць у сябе ўдома. Дай бог, каб быў добры двубой. Каб прыцягнуць як мага больш заўзятараў на трыбуны, у хаду пайшла і цяжкая артылерыя. Асацыяцыя Беларуская федэрацыя футболу выпустила адмысловы ролик з удзелам Александра Саладухи. Извините, а что вы здесь делаете? Как что? Поле готовлю для вас. Так подождите, мы же играем на «Динамо». «Динамо» так «Динамо». У той час, калі расійскія і беларускія футбалісты бавяцца ў таварыскіх двубоях, эліта рыхтуецца да чэмпіянату Еўропы. Дарэчы, на трансляцыю першынства старога свету, якое стартуе 14 чэрвеня, беларускае тэлебачанне правоў не мае. Але спадзявалася скрасці карцінку і выдаць яе ў свой эфір. Аднак УЕФА паабяцала накласці санкцыі на нашыя клубы, якія сёлета згуляюць у еўракубках. І БТ ад такой ініцыятывы адмовілася. А ўжо сёння высветлілася, што Міністэрства інфармацыі дазволіла паказваць іншыя турніры, Лігу нацыяў і таварыскія матчы без згоды УЕФА. Один фактор – задовольнение попыту насельніцтва. Футбол довольно популярный вид спорта для Беларуси. И, может быть, вот зараз вырашылі, что любым коштам это будзе показано. Матч на сталічным «Дынамо» – гэта 5-я сустрэча камандаў Беларусі і Расіі ў гісторыі. Пакуль перавага ў вочных супрацьстаяннях на баку нашых суседзяў. Дарэчы, паводле інфармацыі сайту «Трансфермаркет», агульны кошт гульцоў зборнай Расіі перавышае беларусаў больш чым у 14 разоў. Павел Алейнікаў, Александр Дзегцяроў, Белсат.